У маіх руках другая кніга серыі «Беларускія нячысцікі. Водныя і балотныя». Адразу заўважна выключная якасць выдання. Вокладка проста топ. У гэты падзел нейкі аксамітны матэрыял, ды зменены малюнак. Вау! Найвышэйшая якасць старонак ды закладка. Кніга значна таўсцейшая за першую частку. Не надрукавалі балота, ці гэта від з дна? Давайце ўсё ж пагартаем кнігу. Вось тут я ўчора спыніўся. Вялікі малюнак. Гісторыя d'асобы нячысціказнаўца Яна Клікста-Лашкевіча. Дарэчы, ва ўступе ёсць гісторыя, чаму ён падаўся ў нячысціказнаўства. Дыялоўкавая замалёўка, быццам бы ад Яна Клікста. У тэксце мне больш за ўсё падабаецца сувязь з рэальнасцю, з гістарычнымі асобамі, з геаграфічнымі аб'ектамі, з этнаграфічнымі дадзенымі. Беларускіх нячысцікаў і самому пачытаць ды паглядзець вельмі цікава. І на полку паставіць, каб потым перад сябрамі павыхваляцца можна.